І зноў вінаватыя замежнікі. Паводле генеральнага пракурора Андрэя Шведа з-за кардона прымаюцца актыўныя спробы укараніць гэтую карычневую чуму, заразу, якая называецца нацызмам. Усё б амаль што было нічога, і ўсе паверылі, калі б пракурор, якому бліжэй да пракуратара, не паблытаў краі. Чыя гэта чума, калі ў нашай краіне затрымліваюць жанчыну з бела-чырвонымі кветкамі, якія яна ускладала на магілу Васіля Быкова? А можа, іншы прыклад? Чым заразіліся тыя, хто даводзіць да краю, катуючы ў адзіночнай камеры 17-гадовага палітвязня Мікіту Залатарова? Прыклады можна называць тысячамі. І гэта не нейкія злыдні захаду, гэта вы, спадар Швед, бо не завялі ніводнай справы супраць забойцаў і катаў мірных пратэстоўцаў, не арыштавалі свайго гаспадара, які загадаў страляць у беларусаў. Хопіць вешаць ярлыкі пра нацызм, карычневую чуму ды заразу. Не трэба шукаць далёка, усё побач, нават унутры. Унутры вас і вашай сістэмы. Самае галоўнае, чым больш вы пераконваеце і малюеце лаўкі ў чырвона-зялёныя колеры, абвешваецеся дзяржаўнымі сцягамі, тым больш усе ўсё разумеюць. Крыху народнай любові прыляцела на гэтым тыдні суддзі Філатаву з Ліды. Прабачце, але як ёсць, у раздзявалцы ў трэнажорцы яму ў заплечнік навалілі кучу. Смярдзела? А вашыя выракі не смярдзяць? Грошы за катаванні і забойствы не смярдзяць? Вітаю, спадарства! Сёння ў праграме вы пабачыце. Памяць, выкінутая ў сметнік. На месцы забойства Аляксандра Тарайкоўскага паставілі бак. Як улады плююць у твар беларусаў і ці мы праглынем? Цинично опоганить место, где загинул Александр Тарайковский. Это место, наоборот, создать его видимость того, что тут ничего не было. Таксама студэнцкая справа. 12 палітычных вязняў на лаве падсудных. Дзяржава, якая знішчае лёсы моладзі, і сістэма, якую не хвалюе будучыня. У нас нарушается здесь свобода совести. Свобода совести, свобода высказывания. У нас у каждого человека есть свое мнение, своя позиция. Каждый вправе решать, во что верить. Сустракаўся з Лукашэнкам, у віскулях еў пячонку з зубра і піў самагонку. Што сёння думае пра Беларусь і узурпатара? Мы ў гасцях у вядомага польскага палітыка, былога міністра замежных справаў Радослава Сікорскага. Калі б ён пайшоў у кірунку дэмакраты, то еўразвяз яго б у гэтым падтрымліваў. Ён зрабіў іншы выбар, але гэта не азначае, што мы не павінны былі спрабаваць. А пачынаем спадарства са студэнцкай справы. На лаве падсудных 12 асобаў, ім ад 19 да 24 гадоў. Выкладчыца 42. Усе палітычныя вязні, тыя, хто адважыўся казаць і думаць інакш. Працэс відавочна паказальны. Мае застрашыць і іншых студэнтаў і выкладчыкаў. Ламае людскія лёсы з жанчына ў манты Марына Фёдарова. Гэта рэкардсменка палітычнага канвееру, і заклікаць да сумлення, якога няма, ці да спачування не выпадае. На судзілішчы Яне Арабейцы, адной з фігурантак, зрабілася блага. У дзяўчыны пачаліся праблемы з сэрцам, але гэтак званая суддзя не змяніла меры стрымання. Пра сапраўдных годных асобаў і катаў Ігар Станкевіч. 14 траўня каля дому правасуддзя ў Менску больш за 100 чалавек. Родзічы, сябры, неабыякавыя ды нават прадстаўнікі еўразвязу. Яны прыйшлі падтрымаць фігурантаў гэтак званай студэнцкай справы. По-моему, это в нашей стране сейчас самые передовые люди. Это молодежь, на которой, я говорю, самые замечательные дети. И мы об этом даже узнали, конечно, вот в это время.
Ну, а бабушки всегда с народом были, просто нас не видно было. У залу суда допустили толькі дзяржаўныя медыі і 25 бацькоў, па 2 бацькі на чалавека. Астатнія, нават бабулі, на паседжанні не трапілі. У нас нарушается здесь свобода совести. Свобода совести, свобода высказывания. У нас у каждого человека есть свое мнение, своя позиция. Каждый вправе решать, во что верить, что думать. И это буквально борьба с инакомыслием. Каля суда микроавтобусы с силовиками. Милициянты закликают разыстись. Уважаемые граждане, зал судебного заседания прекращен. Просьба разойтись. Неўзабаве непазбежна ў сённяшняй Беларусі. АМАП затрымлівае 14 асобаў. Сярод іх журналістка Тутбай Любоў Каспяровіч. Пасля складання пратаколаў частку адпусцілі. Любоў Каспяровіч пакінулі на Акрэсціна. Суд над ёй мае адбыцца ў панядзелак. Астатніх будуць судзіць 19 траўня. Літаральна зараз затрымалі, павезлі в нейкай машыне з таніраванымі вокнамі дзяцей, которые быццам перайшлі па дыяганалі дарогу, просто падышлі і затрымалі. Мы такіх флешбэкаў я ўжо не памятала даўно. У справе студэнтаў 12 чалавек. 10 студэнтаў БДУ, БНТУ, МДЛУ, Акадэміі мастацтваў, сябра каардынацыйнай рады Алана Гебрэмарыям і выкладніца БДУіру Вольга Філатчанкава. За кратамі яны ўжо паўгады. Вольга Філатчанкава брала ўдзел ва універсітэцкім страйку і была адной з удзельніц відэазвароту супраць гвалту. Наш студэнт Дмітрый Мазура публічна выказаў сваю грамадзянскую пазіцыю пра тое, што нельга быць абыякавымі і што гэта можа закрануць кожнага з нас. Вынік 38 сотняў арышту. І сапраўды закранула. Цяпер фігурантаў справы вінавацяць у падрыхтоўцы плану па ўцягванні ў пратэсты іншых студэнтаў і выкладнікаў і яўным непадпарадкаванні прадстаўнікам улады. Гэта нібыта прывяло да парушэння працы навучальных установаў і транспарту. Падсудным пагражае да 3 гадоў турмы. Праваабаронцы прызналі ўсіх палізняволенымі. Вядзе працэс Марына Фёдорова, суддзя з вялікім досведам палітычных справаў. У 11 годзе за палітычныя працэсы супраць удзельнікаў плошчы 9010 яна трапіла ў спіс неўязных у Еўразвяз. У 18-м асудзіла кіраўнікоў незалежнага прафсаюзу РЭП Геннадзя Фядыніша і Ігора Комліка на 3 гады хатняй хіміі. Напрыканцы мінулага году, паводле праваабаронцаў, яна сталася абсалютнаю рэкардсменкаю, асудзіўшы не менш за 10 чалавек агулам на 160 сотняў арышту. У студзені 3 гадамі хіміі Фёдорова пакарала студэнта БДУіру Артёма Вінакурова. Студэнцкія пратэсты пачаліся летась у верасні. Яны ахапілі шэраг навучальных установаў краіны. Студэнты выказваліся супраць гвалту сілавікоў і незаконных затрыманняў. Некаторыя заклікалі да ўдзелу ў агульнанацыянальным страйку. На патрабаванне Александра Лукашэнкі з універсітэтаў адлічылі 153 студэнтаў. Паводле задзіночання беларускіх студэнтаў крымінальныя справы распачалі супраць 40 студэнтаў. 6 з іх ужо асудзілі на тэрміны ад 1,5 года да 4 гадоў пазбаўлення волі. З універсітэтаў звольнілі каля 30 выкладчыкаў. И сегодня начинается наш интеллектуальный духовный рост, потому что мы должны сплотить свои силы, чтобы не повторить в Беларуси конец 30-х и 40-е годы. Ігор Станкевич, Белсат. Мы, спадарства, працягнем абмяркоўваць гэтую тэму з нашымі гасцямі. Валер Тамілін, сябра фігурантаў студэнцкай справы, на відэасувязі з Беларусі Александра Логінава, выконваючая абавязкі прадстаўніцы ў пытаннях моладзевай палітыкі ў кабінеце Святланы Ціхановскай, на відэасувязі з Вільні. Вітаю спадарства. Спадарыня Александра, чым для вас з'яўляецца вось гэты працэс, за якім усе мы з жахам назіраем? Прывітанне. Па-першае, я вынуждзена вас трошечки паправіць. Я займаюся знешнімі сувязямі в офісе Святланы Ціхановскай, і паколькі наша прадстаўніца Алана зараз за кратамі, частка камунікацыі са студэнтамі таксама зараз перайшла да мяне. Вяртаючыся да вашага пытання, канешне, нашы адносіны да гэта такія ж, як у людзей, якія прыйшлі да судоў, такія ж, як і ў задзіночанні студэнтаў. Тое, што адбываецца, не мае пад сабой ніякай легальнай юрыдычнай падставы, і, канешне, усе гэтыя людзі, усе гэтыя студэнты павінны быць
выпущены за кратоў. Валер, ваша дзяўчына Яна Арабейка за кратамі таксама, яна таксама фігурантка гэтай справы, таксама Алана Гібрамаріям, ваша найлепшая сяброўка. Вы ўсе гэтыя 6 месяцаў займаецеся зборам сродкаў, носіце перадачы, займаецеся усялякай дапамогай. І таксама вядома, што учора Яне зрабілася дрэнна ў судзе вашай дзяўчыне, ёй стала дрэнна сэрцам, але суддзя не змяніла меры стрымання. Ці штосьці вядома пра стан здароўя Яны на гэтую хвіліну? Ну, як вы разумееце, аператыўнае аднаўленне як бы з... Ці чуваць мяне? Так, калі ласка. Аператыўнае аднаўленне, канешне, немагчымае, то бок чалавек у Беларусі ў турме знаходзіцца як бы ў беспраўным стане, у якім буду рад, если ты не будешь ходить. В беспраўным стане, у якім я не можа аператыўна звязацца ні з кім. Таму такім чынам мы не ведаем, што з ёй цяпер, але са здароўем у ёй праз увесь час былі праблемы. Я ведаю, што лекары ігнаравалі ейныя звароты, і фактычна большасць ейных там розных папераў, якія напісала да адміністрацыі, як бы заставаліся без адказу. Таму што яна мае яшчэ паніжанае жалеза, паніжаны гемаглабін, і ну, плюс, як вы ведаеце, ім не дазволілі пранесці нават ваду гэтым разам. Есці яны не паспяваюць, то іх забіраюць з самай раніцы і да самага вечару. Ведаю я таксама, што вось у суботу іх типа жорстка забіралі, гэта называецца, гэта значыць, што быў агрэсіўны, вось гэтыя людзі, якія забіралі іх з самога СІЗА, паводзілі сябе агрэсіўна, Алану цягнулі за валасы ў аўтазаках і так далей. І я думаю, што Яна просто перажыла стрэс, таму што яна ўвогуле не тое, каб стрэсоўстойлівая, і тым больш у сітуацыі, калі яна не можа атрымаць адэкватнай дапамогі. Таму стан ейны, я думаю, такі сабе, таму што апошнія лісты нават яна доўга, ну, зараз ёсць вялікія прабелы, просто яна не піша лісты, таму што ў ёй няма сілаў. Яна перастала, вось пасля карцеру, яна амаль перастала маляваць нам, ну, вось у лістах. Таму стан, я думаю, не столькі фізічны, колькі псіхалагічны, як бы так сабе. Ідзе відавочнае запужванне іншых студэнтаў таксама. Адбываецца такая барацьба з іншадумствам. Александра, як вы думаеце, атрымаецца запужаць беларускіх студэнтаў? Ці нашая моладзь, беларускія студэнты, такая ж частка беларускага грамадства, у якім пануе страх? Безумоўна, гэта частка грамадства, у якім паняволе пануе страх. Страх не сам па сабе зарадзіўся, гэты страх кожны дзень пытаюцца данесці, ўнушыць рэктары ды дэканы універсітэтаў, але я веру ў студэнцкі супраціў, ён існуе. Кожны тыдзень мы размаўляем з рознымі студэнтамі, з рознымі суполкамі, з розных гарадоў і універсітэтаў, і гэты дух супраціва яго не прыдушыць, і зараз толькі пытанне, як яго падтрымаць, умацаваць і паказаць студэнтам, што іх мы падтрымліваем, і ўсё грамадства падтрымлівае, тое, што мы верым, што за імі сіла, і ў іх ёсць уся магчымасць таксама вельмі паўспрыяць на сітуацыю зараз. Валер, ці вы адчуваеце салідарнасць з боку студэнтаў, бо вы ў сябе на Фейсбуку заклікаеце да гэтай салідарнасці, заклікаеце да дапамогі таксама. А як у рэчаіснасці ўсё гэта выглядае? Большая частка салідарнасці я атрымаў, канешне, ад сваякоў, ад сяброў і ад людзей, якія наўпрост ведалі тых, хто праходзіць па справе. Канешне, у Беларусі, у адрозненне ад Еўропы, чым адрозніваюцца студэнцкія пратэсты в Еўропе і в Беларусі, в тым, што в Беларусі не існуе традыцыі беларускага студэнцкага студэнцкай актыўнасці, студэнцкага актывізму. Таму што, як мы бачым, улада пастаянна з ёй змагаецца, забараняе ствараць арганізацыі і так далей. Таму студэнты раз'яднаныя насамрэч, атамізаваныя нашмат больш, чым людзі, напрыклад, на працы, ці чым людзі, напрыклад, дзе заўгодна ў іншым месцы. Таму студэнтам яшчэ давядзецца, я думаю, прайсці вялікі шлях, а большую частку салідарнасці я адчуваю ад маіх блізкіх, ад сяброў і ад сваякоў іншых палітычных зняволеных, якія перажываюць тое, што і я.
Стала вядома, што нямецкія універсітэты зрываюць супрацу з БДУ, і гэта вялікая колькасць універсітэтаў. Таксама адкрываюцца шматлікія праграмы для адлічаных студэнтаў. Святлана Ціханаўская ўвесь час узгадвае таксама студэнтаў. Александра, вы як прадстаўніца кабінету Святланы Ціханаўскай, ну і пакуль што, спадзяюся, што пакуль выконваючая абавязкі, што Алана Гебра-Марыям вернецца і будзе выконваць гэтыя свае абавязкі, адказваеце за пытанні моладзевай палітыкі. Што, уласна, робіцца больш канкрэтна? Усю гэту працу па падтрымке зараз выпрацоўвае офіс па адукацыі, і у нас ёсць прадстаўнік па пытаннях адукацыі Ольга Шпарага, якая вядзе гэты напрамак, і вельмі шмат працы робіцца для таго, каб гэтыя праграмы падаўжалі існаванне, каб не толькі студэнты, але, напрыклад, дакладчыкі маглі, тыя, каго рэпрэсавалі, маглі з'ехаць на пэўны час, атрымаць фінансавую падтрымку. І што датычыцца студэнтаў, вельмі вялікая праца робіцца для таго, каб, напрыклад, тыя студэнты, у нас заўсёды пытанне, калі гэта студэнты медычных універсітэтаў, калі яны на 3-4 курсе, то што адбываецца, калі студэнт адчысляюць, каб ён мог падоўжыць сваю адукацыю, напрыклад, на тым жа ўзроўні, а не губляў усе гэтыя 3-4 гады, і яму патрэбна было пачынаць ізноў. Таму і таксама праца робіцца ва ўсталяванні усялякіх кантактаў з большымі краінамі. Як вы ведаеце, зараз амаль усе праграмы яны ў Польшы ці ў Вільні, таксама нямецкія універсітэты далучаюцца, чэшскія універсітэты таксама сваю падтрымку нам дапамагаюць. Але гэта праграмы, ведаеце, гэта падтрымка 10 месцаў ці 12 месцаў. Таму вельмі шмат працы звязана з тым, каб гэтыя месцы яны заўсёды заставаліся, каб студэнты атрымлівалі гэту падтрымку не цягам месяца і 2, а цягам свае адукацыі ва гэтых універсітэтах, і каб яны захоўвалі сувязь са студэнцкім супольнасцямі ў Беларусі і ў тых краінах, куды яны прыязджаюць. А што з тымі студэнтамі, якія ў Беларусі? Ці вядзецца з імі неякая праца, бо не ўсе хочуць альбо могуць пакінуць краіну? Канешне, па-першае, гэта такая апошняя палачка-выручалачка для гэтых студэнтаў, хто быў змушаны з'ехаць, каб яны ўсё ж такі падоўжылі навучанне. Мы бачым гэта як вялікую праблему, тое, што студэнты, наш асноўны такі актыў пратэсны, павінны з'язджаць, і таму офіс вельмі шмат камунікацыі праводзіць менавіта з студэнтамі, якія знаходзяцца ў Беларусі. Мы падтрымліваем кантактамі з асноўнымі супольнасцямі ці злучэннямі з ЗБСам, са стачкамамі, і вядзем такую працу. Па-першае, нам вельмі важна разумець, што адбываецца у студэнтаў, каб мы і маглі пасаваць нашу палітыку, каб мы маглі пасаваць нашы меседжы ці ва міжнародных паездках, напрыклад, каб мы заўсёды ведалі, што менавіта адбываецца, якія патрэбы ёсць у студэнцтва і што мы можам зрабіць у гэты канкрэтны момант. Лукашенка і ягоныя паплечнікі кажуць увесь час, трэба вучыцца не лезці ў палітыку. Што б вы, Валер, на гэта адказалі? Вельмі абстрактнае пытанне, даруйце зараз. Я бы на гэта адказаў, што яму трэба не лезці таксама, як бы куды не трэба, таму што мы заўважылі, што прэзідэнт, ён спецыяліст па ўсіх пытаннях, хаця, здавалася б, мае не такую ўжо і шырокую адукацыю, это прынамсі акадэмічную. Таму як бы я раю уладам як бы даць людзям самім разбірацца, што ім рабіць. Таму што калі ўлада сама сцвярджае, што мы можам выражаць нашу пазіцыю мірна, і сцвярджае, што яна рэпрэсуе быццам бы толькі тых, хто гэта робіць не мірна, то дзіўна пасля гэтага казаць, каб мы там не лезлі в палітыку, калі яны самі спачатку кажуць, будьце актыўнымі, рабіце там тое-сёе, мы вам далі ўсе магчымасці. Але калі людзі становяцца актыўнымі знянацку, то яны становяцца ворагамі дзяржавы. Таму як бы пора бы ўладзе адэкватна ставіцца да рэчаіснасці, проста зняць свае ружовыя акуляры, чырвона-зялёныя акуляры, я не ведаю, як іх назваць. І пабачыць свет як бы увесь ва ўсій сваёй прыгажосці, в розных колерах і як бы, ну, разумееце. Пачаць проста шанаваць сваіх грамадзянаў, пачаць шанаваць усіх нас, беларусаў. Дзякуй вам за гэтую размову. Валер Тамілін, сябра фігурантаў студэнцкай справы, Александра Логвінава, выконваючая абавязкі прадстаўніцы ў пытаннях моладзевай палітыкі ў кабінеце Святланы Ціханаўскай, была з намі на сувязі.
А цяпер гісторыя як сказкі ці серыялу. Хатняя гаспадыня ідзе ў прэзідэнты. Гэта, аднак, беларуская рэчаіснасць, і гэтак было роўна год таму. Святлана Ціхановская падала дакументы ў цэнтр выбаркам і ўключылася ў прэзідэнцкую гонку. Потым былі плошчы, запоўненыя людзьмі, чэргі, каб паставіць подпіс падтрымання, а затым і на выбарчых участках, каб аддаць голас за яе. Гэта быў шлях пераможцы, і неафіцыйна яна перамагла. Афіцыйна намалявалі тыя лічбы, у якія ніхто не паверыў. Ейны муж апынуўся за кратамі, а сама Святлана Ціхановская ў эміграцыі. Праз год гэта высокапастаўленая асоба, якую прымаюць на міжнародным узроўні кіраўнікі дзяржаваў, а таксама жанчына, якую не пазнаць. Шлях у вялікую палітыку даўжынёю ў 1 год. Ну, должна же быть когда-то женщина-президент. Спасибо. Летась 15 траўня Святлана Ціхановская замест мужа Сергея Ціхановскага, якому адмовілі ў рэгістрацыі ініцыятыўнай групы кандыдата на прэзідэнцтва, сама падала дакументы ў цэнтральную выбарчую камісію. І ейную заяўку прынялі. Але на пікеты для збору подпісаў за Святлану ездзіў муж. Вось як блогер, аўтар YouTube-каналу «Страна для жизни» прэзентаваў сваю жонку. У нее дети, вот, поэтому сейчас она, можно сказать, не работает, домохозяйка, занимается воспитанием детей, она имеет педагогическое образование, отличный английский. Простая белоруска, да, которая любит своего мужа и в нужный момент приняла правильное решение. 29 траўня на пікеце для збору подпісаў у горадні Сергея Ціхановскага затрымалі, і ён дагэтуль застаецца за кратамі. Святлане давялося самой уключыцца ў перадвыбарчую гонку. Ніхто ёй не бачыў нацыянальнага лідару, у тым ліку не бачыла і цэнтральная выбарчая камісія, якая думала, што рэгістрацыя Ціхановскай, яна нічога не вырашае фактычна. І вось это будзе просто там традыцыйна такая імітацыя канкурэнтнасці. Ціхановская заяўляла пра ананімныя пагрозы ў бок дзяцей і яе самой, але не здалася. 14 ліпеня ЦВК выдала ёй пасведчанне кандыдата на прэзідэнцтва. Пры гэтым іншым папулярным патэнцыйным кандыдатам Віктору Бабарыку і Валерыю Цапкалу ў рэгістрацыі адмовілі. Смешанные чувства, но больше радости, конечно, потому что я смогу дальше бороться за супруга и людей Республики Беларусь. 16 ліпеня Святлана Ціхановская аб'ядналася з каардынатаркай штабу Бабарыкі Марыяй Калеснікавай і жонкою Валерыя Цапкалы Веранікай. Караля грае світа, да? І ўсё ж такі каманда, якая склалася вакол Ціхановскай падчас выбарчай кампаніі, яна моцна паўплывала на эвалюцыю самой Святланы. Але таксама трэба зазначыць, што аказалася так, што Святлана Ціхановская гэта чалавек з вельмі моцным характарам, якая здольная вучыцца, якая хутка прагрэсавала. Жаночае трыа аб'ездзіла ўсю Беларусь, збірала тысячы людзей нават у малых мястэчках і заклікала ісці ў назіральнікі ды выступаць супраць фальсіфікацыяў на выбарчых участках. А вы устали терпеть? Вы устали молчать? Вы устали бояться? Приходите на выборы только 9 августа и голосуйте за меня, Святлану Ціхановскую. Нягледзячы на шматтысячную армію падтрымання з боку беларусаў, афіцыйна, як ведаем, абвесцілі пра чарговую упэўненую перамогу Лукашэнкі. Ціхановская атрымала нібыта толькі 10% галасоў. Паводле незалежных назіральнікаў і апублікаваных на платформе «Голас» бюлетэняў сотняў выбарчых участкаў, яна мусіла прынамсі прайсці ў другі тур. На знак пратэсту беларусы масава выйшлі на вуліцы сваіх гарадоў і запатрабавалі новых выбараў. Увечары 10 жніўня Ціхановскую выкликали у ЦВК, где она записала наступный зворот. Я прошу вас не противостоять милиции, не выходить на площади, чтобы не подвергать своей жизни опасности. И у тую ж ночь Ціхановская выехала у Литву, где записала еще одно видео. Многие меня осудят, а многие и возненавидят. Но, знаете, не дай Бог,
оказаться перед таким выбором, перед которым оказалась я. З Вільні Ціхановская вярнулася да заклікаў да мірнага пратэсту, а ў кастрычніку нават абвесціла ультыматум Александру Лукашенку – сысці або распачнецца ўсебеларускі страйк. Да, кастрычнік, я б сказаў, што Святлана Ціхановская не зрабіла ніводнай палітычнай памылкі. Гэта было даволі ўзважанае лідарства, даволі асцярожныя крокі, якія Ціхановская рабіла, яны дазволілі ёй захавацца у выглядзе нацыянальнага лідару. На ультыматум і мірныя пратэсты улады адказалі жорсткімі рэпрэсіямі, якія не спыніліся дагэтуль. Штаб Святланы Ціхановскай заклікае беларускія ўлады да перамоваў і ладзіць сустрэчы з лідарамі заходніх краінаў. Асноўнымі мэтамі каманды Ціхановскай сталі санкцыі ў дачыненні беларускіх высокапастаўленых асобаў, дапамога рэпрэсаваным беларусам і новыя выбары. Что немаловажно, что Беларусь представляли не представители режима, а представители демократического гражданского сообщества. В своей речи я рассказывала о ситуации в Беларуси, о репрессированных, о том, что у нас уже 354 политических заключенных, эта цифра постоянно растет. Летась Ціхановская ў групе іншых беларусаў атрымала прэмію Сахарова за свабоду думкі. Агентство Bloomberg уключила Ціхановскую ў топ-50 самых уплывовых персонаў 2020 года. Пераўтварэнне хатняй гаспадыні у міжнароднага дыпламата проста немагчыма не заўважыць. Сейм Літвы прызнаў яе законным прэзідэнтам Беларусі. Вельмі важна адзначыць міжнародныя поспехі Святланы і тое, як арганізавана міжнародная дзейнасць. Святлана Ціхановская пераігрывае на міжнародным поле сённяшнія улады. Ціхановская не змяніла сваёй пазіцыі аб тым, што яна мае стаць тэхнічным прэзідэнтам на час да арганізацыі сапраўды дэмакратычных выбараў. Незважаючы на ейныя поспехі ў міжнароднай палітыцы, беларускі рэжым не збіраецца пакуль ісці на перамовы з апанентамі і захоўвае манаполію на ўладу ў краіне. Я представляю всех белорусов. Ірына Карніенка, Белсат. На гэтым тыдні была радаўніца. Многія з нас хадзілі на могілкі, узгадвалі сваіх блізкіх, тых, каго больш няма побач. Узгадвалі і тых, каго забілі ў часе мірных пратэстаў. Хадзілі беларусы з кветкамі, з нічамі і на месцы забойстваў. На плошчы Перамен, дзе да смерці збілі Рамана Бандарэнку, яшчэ на мінулым тыдні аднавілі вядомае графіці дыджэяў і ўзнялі бел-чырвона-белы сцяг. Камунальнікі прыбеглі, знялі сцяг і замалявалі графіці. Але ж не замалюеш нашу памяць. Вярхоўны суд у гэтую пятніцу адхіліў апеляцыю і вырашыў, што забіты Геннадзь Шутаў вінаваты пасмяротна. А пацярпелыя гэта ягоныя забойцы. А за дзень да гэтага на месца забойства Александра Трайкоўскага ў Менску каля станцыі метро Пушкінская паставілі кантэйнер на смецце. Маглі ж спадарства не рабіць нічога, проста не заўважаць. Хаця там і так дзяжурылі гэтак званыя сілавікі і затрымлівалі тых, хто прыходзіў ушанаваць першую смяротную ахвяру пратэстаў. Але зрабілі. Сметнікам праехалі па людской памяці і болю нас, беларусаў. Тут стаялі 1000 людзей з кветкамі і з нічамі. Тут ехаў картэж з целам забітага. Тут ліліся слёзы. І ўсё гэта у сметнік. Ведаеце, ёсць такое слово ў народзе – мусар. Вядома кожнаму, каго гэтак завуць. Вось цяпер на месцы памяці стаіць іх сімвал, а таксама і сімвал усёй гэтай сістэмы. На бурэнне людзей адрэагаваў Зеленбуд. Камунальнікі, забыўшыся, што такое памяць пра памерлых, напісалі, што устаноўка сметніка узгодненая. З кім? З забойцамі Трайкоўскага, а можа, удавой ці дачушкай, якая ніколі больш не пабачыць бацькі. І вось што адказвае спадарства Зеленбуд. На адзначанай азелененай тэрыторыі пашпартам аб'екту не прадугледжаны мемарыяльны комплекс. Як той казаў, галоўнае, каб чыстенька было. Я б толькі нагадаў сучасным варварам, якія не толькі забіваюць беларусаў, а яшчэ і ганьбаць памяць пра іх, што нават у найгоршыя часы гісторыі зацятыя ворагі хавалі ганарова сваіх ахвяраў. Хаця б узгадаема забітага татарамі героя Разані Юпасія Калаўрата. Хан Батый над ягоным целам казаў: «Каб у мяне быў такі воін, я б насіў яго каля самага сэрца». У воінах усталёўвалі перамір'е, каб сабраць з поля бою ахвяраў і пахаваць іх, ушанаваць памяць. Але ж
Для памагатых Лукашэнкі няма ні гісторыі, ні памяці, ні павагі. Нават да смерці. Уяўляеце, сметнік на месцы расстрэлаў герояў-змагароў за свабоду ў Літве, Польшчы ці ва ўкраіне. Усюды памятныя знакі, кветкі, знічэ. Гэтым сметнікам нам, беларусам, плюнулі ў твар. Абсярэмся і скажам, што раса? Што, уласна, пра гэта думаюць жыхары Менску? Я думаю, это поставить для того, чтобы как-то это место, наоборот, создать его видимость того, что тут ничего не было. Ну, отвлечь людей, то есть те, кто не знает, вообще тогда 100%, ну, вообще видимости ноль из-за этого места. Что те, кто не знает, они не будут знать, а те, кто знает, это, как бы, наоборот, даже злит людей. Вот эти убийства, зачем, для чего? Страна мирная, люди выходили мирно, но... А то, что специально, наверное, поставили, скорее всего, специально, я думаю. Такого не должно быть, там цветы должны быть. Мое отношение — полный беспредел. Это полный беспредел. Мне кажется, просто власть боится, что на это место будут приходить люди, постоянно показывать этим свое недовольство. Это памятник примирения, так сказать. Ну, вы поняли, да, последние слова? Ну и вообще, ну это символ, ну, потому что всем, ну, власти плевать на людей. Ну, что-то сказать, кто поставит мусорку на место гибели человека? Адекватно не поставит. Ну, у нас понятно, зачем это ставится. Это нашкодить людям, все делать вопреки здравому смыслу. Ну, цирк, я по-другому не знаю, как это называется. Ну, я абсолютно переконана, что поставили для того, каб неяк, ну, вось так цынічна апаганіць месца, дзе загінуў Александр Тарайкоўскі. Я сама заўжды, калі бываю на тым месцы, кладу кветкі, і вельмі часта бачу, што ляжаць іншыя кветкі. Ну и, видать, вырашили вот таким чином змагаться. Мне кажется, что это провокационный момент со стороны нашей власти. Я считаю, что это очень низко. Специально это, назло это. Наплевать очередной раз в душу народа. Калі цябе нідзе больш не чакаюць, ехаць даводзіцца адтуды, адкуль пакуль яшчэ, прынамсі, не пагналі. Александр Лукашенко напрыканцы траўня ізноў наведае Расею. Гэта будзе ўжо трэці візіт з пачатку года. Іншая падзея тыдня за 100 секундаў. Еўразвяз прэзентаваў праект агульнага плану дапамогі Беларусі. Ён прадугледжвае фінансаванне і падтрыманне палітычных ды эканамічных рэформаў будучай дэмакратычнай Беларусі. Святлана Тихановская наведала Грэцыю, дзе сустрэлася з прадстаўнікамі ўраду і парламенту, выступіла на Дельфійскім эканамічным форуме. Тихановская распавяла пра сітуацыю ў нашай краіне і магчымасцях падтрымаць грамадзянскую супольнасць. 18 гадамі ўзмоцненага рэжыму за здраду дзяржаве Вярхоўны суд пакараў капітана генштабу Дзеніса Ўрада. Яго абвінавацілі ў дасыланні сакрэтнага ліста пра ўдзел вайскоўцаў у здушэнні пратэстаў. У ракетным удары з сектару газу ў ізраільскім горадзе Ашкелён загінула ўраджэнка Беларусі Нелі Гурэвіч. Ейны муж атрымаў раненні. Пара рэпатрыявалася ў Ізраіль на пачатку 90-х. Магілёўскі абласны суд пачаў разглядаць справу Паўла Севярынца, Ірыны Шчаснай, Евгена Афнакеля, Паўла Юхневіча, Дмітрая Казлова, Максіма Вінярскага і Андрэя Войніша. Суд адбываецца ў зачыненым рэжыме. Марыі Калеснікава і Максіму Знаку выставілі канчатковае абвінавачанне. Іх вінаваціць у змове з мэтаю захопу ўлады, стварэння экстрэмісцкіх фармаванняў, закліках да дзеянняў, накіраваных на ўчыненне шкоды нацыянальнай бяспецы. Абодвум пагражае да 12 гадоў турмы. 13 пасажыраў мікрааўтобуса грамадзянаў Беларусі трапілі ў шпіталь у выніку сутыкнення з велікагрузным аўтамабілем. Двое ў цяжкім, адзін у вельмі цяжкім стане. Аварыя здарылася 15 траўня на трасе Москва-Менск у Сафонаўскім раёне Смаленскай вобласці праз тое, што кіроўца фуры парушыў дыстанцыю бяспекі. На гэтым тыдні да Александра Лукашэнкі прыязджалі ўручаць даверчыя граматы амбасадары ажно 6 краінаў. І то спадарства якіх, толькі паглядзіце, Ірак, Нікарагуа, Расея, Руанда, Саудаўская Аравія, Сьерра Леона. Нікога не абражаючы, але часам трэба пакруціць глобус, каб дакладна акрэсліць, дзе і што.
Ёсць большая, ёсць меншая, але ніводнай з развітымі дэмакратыямі. Александр Лукашенко хацеў бы павучыць жыццю, даць урокі гэтай самай дэмакратыі, але ўсе гэтыя краіны і самыя, каго хочаш павучаць, то парушэннем правоў і свабодаў, то дубінкамі, то зброяй. Можна было пагаманіць як роўны з роўнымі. Заходнія краіны вырашылі хіба не замінаць, а запрашалі амбасадараў Францыі, Грэцыі і Люксембургу. Так хацеў бы узурпатар гразіць пальчыкам, і каб захад у адказ ветліва усміхаўся, як раней ужо не раз бывала. Свае граматы, зрэшты, Лукашэнку уручалі ўжо раней амбасадары хаця б Ватыкану, Японіі ды Ізраілю, а таксама шэрагу іншых краінаў. Хіба дэмакратычны свет зразумеў, што такіх памылак дапускаць больш нельга. Ватыкан пасля уручэння граматаў дамогся вяртання арцыбіскупа Тадэуша Кандрусевіча ў Беларусь, але ён мусіў сысці з кіруючай пасады. Ізраіль таксама даваў граматы, цяпер мае вайсковы канфлікт з Палестынай, а вось для КДБ тэрарысты Хамас гэта ўсяго толькі, увага, радыкальны палестынскі рух. Іншая справа, канешне, тэрарысты Ціханаўская, латушка дыма-толька, праўда? Прыгадаю выказванне Лукашэнкі на уручэнні даверчых граматаў летась. І тады ён казаў наступныя словы спадарства і вось цытата. Паслядоўна ён выступае за аднаўленне шырокага дыялогу аб міры і міжнароднай бяспецы. Канешне, сапраўды шырокі дыялог можа варта звузіць. Грэцыя, зрэшты, ўжо 4-ы раз пакідае без даверчых граматаў Лукашэнку. Затое прымала на гэтым тыдні на найвышэйшым узроўні Святлану Ціханаўскую. Лідарка наведала таксама Паўночную Македонію. Гаворыць на роўных з заходнімі лідарамі. Затое Лукашенка быў на гэтым тыдні на фермерскім рынку у Валер'янаве. Сустрэўся з фермерам, пагаманіў пра цёлачак і бычкоў, з'еў мікразеляніны, а разам з ім паскублі травы чыноўнікі. Ну, калі галоўны, як яго, скубе, то ўсім трэба. Смаката. Сустрэў Лукашенка нібы выпадковага пакупніка, спраўдзіў ягоную торбу з закупамі. Ананімны тэлеграм-канал, які даўно стаўся прэсавай службай Лукашэнкі, напісаў, што сустрэлі нібыта суседа. Толькі вось гэты сусед аказаўся вядомым мільянерам Мікалаем Бурносам. Супадзенне? Наступнае відэа не для тых, у каго слабыя нервы, шапіто ад аднаго актора. Давай поросенка, вот тебе копейка, я забираю, перепродаю 3 раза дороже. У нас это было. $7. 7. Нет у меня денег. Он помог. 7 рублей. Люди должны свободно продать свой товар. Арбузы вырастил, иди продавай. Мясо, молоко, сыры и прочее, иди продавай. Это рыба? Рыба, да. Мясо. Это мясо? А свинина? Да. Свинина, шашлык где? А живет где? Александр Георгиевич, жареное хлебное. Как? Хлебное. Хлебное. У вас капуста. Ну, понятно. Сосед, значит. Микрозелень – это двухнедельное растение. Это прямо можно в квартире. Это дело хорошее. Первый раз сравниваю взрослые растения с этим. Действительно. Вы загадываете желание на первый раз. Оля, загадал уже. Спасибо. Когда мы проводили мониторинг, ни одного сертификата здесь нет. Куда здесь руководство смотрит? Вот в этом вопрос. Лукашенко на базары, зрэшты, там, дзе яму і месца. А у нас далёка гаспадарства не ўсё, што вас яшчэ чакае у нашай праграме. Пажар у галоўнай каталіцкай святыні, гарэў касцёл у Буцлаве. Беларусы збіраюць сродкі, а праз 3 дні пасля пажару выказаўся і Александр Лукашенко. Той момант, калі лепш маўчаць. У сваім стылі абразіў тых, хто ратуе санктуарыум. Тое ж тут, што тут такая прыгажосць
У Беларусі для Беларусі гэты будынак, яго няма нават чым параўнаць. Гэта храмы Вільні. І размаўляць ці не размаўляць з Лукашэнкам, што пра яго думаюць на захадзе, ды як смакавала пячонка з зубра і беларуская самагонка ў Віскулях. Мы ў гасцях у вядомага палітыка, былога польскага міністра замежных справаў Радослава Сікорскага. На Заходзе nikt nie ma najmniejszych wątpliwości. На Захадзе ведаюць, з кім маюць дачыненне. У нас не было сумнева ў 90-е гады, калі ён забіваў бізнэсоўцаў, не было сумнева ў 2010 годзе. У аўторак стужкі незалежных медыяў засыпалі навіны з Буцлава. Гарэла галоўная каталіцкая святыня краіны. У санктуарыуме згарэў дах, вадой прытушэнні залілі сярэдзіну касцёла. Ратаваць беларускі Нотр-Дам накіраваліся валанцёры, а грамадзяне распачалі збор сродкаў. На сёння было сабрана больш за 325 тысячаў рублёў. Дзяржаўныя медыі доўга маўчалі пра пажар, а гэтак званы галоўны архітэктар выказаўся пра здарэнне толькі праз 3 дні. І тое, каб паабражаць беларусаў, якія нібыта скрадуць сабраныя грошы дзесь у Польшчы. Таксама Лукашенко заявіў, што без дзяржавы нічога не зробіцца. Хіба ў чарговы раз забыўся, што ўсё, што мае дзяржава, уласна беларусам і належыць. Хроніка падзеяў, значэнне святыні ў Буцлаве і як кожны можа дапамагчы. Алена Дубовік. 11 траўня каля 9 раніцы ў медыях пачынае з'яўляцца інфармацыя аб узгаранні ў касцёле Буцлава, або, як афіцыйна яго называюць, нацыянальным санктуарыі Маці Божай Буцлаўскай. Каля 10 гадзіны дах над цэнтральным нефам касцёлу цалкам абваліваецца. У 11:24 раніцы агонь лакалізоўваюць, пажарныя працягваюць паліваць канструкцыі вадою. Цалкам ліквідавалі пажар амаль праз 8 гадзінаў пасля паведамлення аб узгаранні. Святыня пабудаваная каля 370 гадоў таму. Яна мае статус гістарычна-культурнай каштоўнасці. Папа рымскі Ян Павел II, які быў прызнаны святым, надаў касцёлу тытул меншыя базілікі. Ва ўсім свеце каля 1900 касцёлаў маюць такі статус. Гэта найвялікшая каштоўнасць Беларусі, таму што гэта самы магутны і самы прыгожы абразчык віленскага барока. Тое ж тут, што тут такая прыгажосць у Беларусі. Для Беларусі гэты будынак, яго няма нават чым параўнаць. Гэта храмы Вільні. Акрамя архітэктурнай унікальнасці, касцёл вядомы дзякуючы абразу Буцлаўскай Божай Маці, найбольш паважанага беларускімі каталікамі вобразу Багародзіцы. Гэта іконе 400 гадоў. У самім касцёле ад часу яго пабудовы амаль не праводзілася ніякіх сур'ёзных працаў. Гэты касцёл, ён знаходзіцца далёка ад усяго, і дзякуючы гэтаму, дзякуючы таксама, магчыма, той беднасці, што была, амаль усё, што ёсць у касцёле, ён захавалася аўтэнтычным, тым, якім яно было. Многія людзі часам праходзяць міма такіх рэчаў, але ў нас, напрыклад, канфесіяналы, якія бачыце тут блізка стаяць, яны 18 стагоддзя. Гэта проста звычайнае дрэва, канфесіянал, якім карыстаемся тут у парафіі кожны дзень, але гэта 18 стагоддзя. Мы маем сапраўды додык з гісторыяй, бо адна справа, калі ўжо рэч некалькі разоў аднаўлялась, а іншая справа, калі яе пабудавалі, яна тут стаіць. Буцлаўскі касцёл – каштоўнасць не толькі для вернікаў. Хтосьці аднаўляе касцёл, хтосьці помнік архітэктуры. Хтосьці, не ведаю, проста прыехаў, яму цікава дапамагчы, вось таму, што ён хоча дапамагчы. Хлопцы, валанцёры, альпіністы зараз прыехалі, і мы сказалі, што ёсць магчымасць, там мы можам нейкую часть грашэй даць, яны сказалі, слухайце, і ў жыцці ж не ўсё грашыма вылічваецца. Пакуль нічога не вядома. Следчы камітэт апытаў сведак пажару і распачаў крымінальную справу паводле другой часткі 304 артыкулу аб парушэнні правілаў пажарнай бяспекі, што прычыніла шкоду ў буйным памеры. Будзе праведзена пажарна-тэхнічная экспертыза. Першая пабачыла пажар мясцовая жыхарка. На палову 8 раніцы яна выйшла працаваць у агарод. Гляджу з-пад страхі, вот так, вы понимаете, клубочками, вот як это, уже такого кофейного цвета.
Тады я поняла і пабегла даецца казаць. Бачу ўжо з гэтага боку, вось праз гэтае акно, ўжо ішоў такі невялічкі белы дым. Адразу патэлефанаваў 101, вызваў ратавальнікаў. У храме не вялося ніякіх будаўнічых работаў, а праводка, на ўзгаранне якой цяпер часцей за ўсё спісваюць прычыну пажару, была ў жалезнай трубе. Ёсць версія, што пажар мог пачацца ноччу, а заўважылі яго толькі калі дым стаў выходзіць праз вокны. На наступны дзень пасля пажару ў будынку прыбралі ваду пасля тушэння. Для прасушвання падлогі паднялі лавы і алтар, усталявалі кантралёры вільгаці. У пятніцу на дах падняліся прамысловыя альпіністы. Строили на века, крыша сгорела, а гость остался. За 2 дні яны расчысцілі дах ад завалаў. Хотим разобрать максимально балки, которые могут там провалиться или представлять какую-то опасность, когда сверху будет очищено все, откинуто от края, чтобы там не сдуло ветром или еще какие-то последствия не наступили неблагоприятные. Будем эту работу делать. А там уже надо обследовать и решать, как будет проходить реконструкция. То есть обследовать, насколько температурой и водой были своды разрушены, в каком состоянии купол и все остальное. Наступны крок – высновы экспертаў. Збіраем інфармацыю, што рабіць далей, дазволы на ўваход ва ўнутраную частку касцёла, таму што калі будзе дазвол, а папярэдні ўжо аглядалі спецыялісты, сказалі, што як бы яны такога нічога крытычнага з сходамі пакуль што не бачаць, ну гэта такога крытычна, каб яны вось прям зараз абрушыліся. Ну і ўжо там працаваць унутры. Ну там будзе праца, напэўна, больш жаночая, там трэба прыбіраць. Папярэдні касцёл аглядалі спецыялісты навукова-вытворчага унітарнага прадпрыемства «Будрэканструкцыя». У панядзелак пачнецца дэталёвы агляд, пасля якога стане зразумелы і аб'ём неабходных работаў, і іх кошт. Мы пагаварылі з архітэктарам, які бачыў касцёл пасля пажару. Вельмі мяне так узрушыла тое, што я ўбачыў, большая трэшчына пайшла па падпружнай аркі ў правым нэфе. Яе не было ў прошлым годзе, гэта новая, і яна... Мне падаецца, што можа горшы сцэнарый, магчыма, абрынецца свод, цыліндрычны свод над у правай частцы трансепту. Неабходна зрабіць часовы дах, каб дажджы не шкодзілі касцёлу яшчэ больш. Зразумела, тут праца ёсць, але я не думаю, што настолькі шмат, што трэба валанцёры. Тут больш пытанне да спецыялістаў, да інжынераў, да нейкіх праектыроўшчыкаў, каб зрабіць не неяк там хутка, не неяк, як там некаму асабіста гэта хочацца, а зрабіць так, як гэта будзе найлепш, згодна з тымі рэкамендацыямі, якія таксама дадуць інжынеры. Аднаўленне сабору не будзе танным. Зразумела, гэты дах будзе каштаваць, мне падаецца, калі яго зноў перакрываць меддзю, гэта пад $1 мільён будзе толькі дах каштаваць. А што з гэтымі скляпеннямі? Акрамя абраза, у касцёле быў драўляны алтар, створаны каля 1643 года. Не вынеслі падчас пажару і каштоўны арган. Аднак яго абследаваў спецыяліст Александр Бурдзелеў. Ён адмовіўся даць каментар нам на камеру, але запэўніў, што з арганам не адбылося нічога страшнага, у тым ліку дзякуючы пажарным, якія падавалі ваду кропкава. Разам з людзьмі, якія тут былі ўжо побач, пачалі збірацца, мы Найсвятейшы сакрамент з касцёла вынеслі абраз Маці Божай у першую чаргу і таксама пачалі проста выносіць усё, што ёсць. Мы думалі, я так думаў, у думках праносілася, што спачатку самае каштоўнае, але пазней проста столькі людзей было, што мы фактычна за 30-40 хвілін вынеслі абсалютна ўсё, што можна вынесці з касцёла. У касцёле просяць не прыязджаць на дапамогу без папярэдняй дамоўленасці. Бліжэйшыя 2-3 тыдні не вельмі шмат трэба будзе працы валанцёраў. Інфармацыю аб неабходнай дапамозе і тэлефоны адказных можна знайсці ў тэлеграм-канале «Адновім Будслаў разам». Дапамагчы можна і фінансава. На сайце «Католік Бай» ёсць уся інфармацыя аб рэквізітах рахункаў.
Цягам 5 дзён пасля пажару сабралі каля 300 тысяч беларускіх рублёў. Алена Дубовік, Белсат. $325 тысячаў рублёў. Гэта тое, што атрымалася сабраць на сённяшні дзень, і збор сродкаў працягваецца. Гаспадарства можна было пабачыць і пачуць, гэтыя сродкі вельмі і вельмі патрэбныя. А цяпер вяртаемся да важнай тэмы адыходзячага тыдня. На месцы гібелі першай ахвяры паслявыбарчых пратэстаў Александра Тарайкоўскага камунальнікі паставілі смеццевы бак. І мы звязаліся з удавой Александра Тарайкоўскага. Алена Герман ужо цяпер з намі на сувязі. Вітаю вас, спадарыня Алена. У любога нармальнага чалавека, які мае неякае сумленне альбо рэшткі гэтага сумлення, рэакцыя тут можа быць толькі адна. Гэта абсалютна агідны крок. А што б вы сказалі камунальнікам альбо, можа, камусьці, хто вышэй загадваў рабіць такое? Ну, во-первых, добрый вечер. Конечно, я возмущена, вот, но очевидно, что власти пытаются слепить мемориал, чтобы ничего не напоминало об августовских событиях, но эти события навсегда останутся в памяти людей, и все равно я вижу цветы, которые там лежат, и люди помнят, приходят почтить память Александра. Я им за это благодарна. И, конечно, мне очень приятно, проезжая мимо, видеть там цветы. Радуніца, мы узгадваем памерлых. Былі аўтазакі пад некаторымі могілкамі. Чаму мёртвыя таксама небяспечныя, альбо некаторыя мёртвыя небяспечныя для ўлады? Сложно сказать. Почему? Ну, потому что... Я не знаю, что сказать. А калі вось узяць Александра Тарайкоўскага, то ягоная асоба чым такая небяспечная, што трэба было паставіць гэты смеццевы бак? Наверное, потому что он не побоялся, вышел и стал вот одной из первых жертв. И повезло то, что это все попало на видео, потому что если бы это все не было зафиксировано, и мы бы, наверное, так и не узнали правды, потому что до сих пор нам никаких документов не выдали, не дают ознакомиться с материалами проверки, даже не уголовного дела, а проверки. Нету никаких документов, ну, абсолютно ничего, нам даже вещи его не вернули. У мяне, спадарыня Алена, такое асабістае да вас пытанне. Як вы даеце сабе рады ў такіх сітуацыях, калі з дзяржаўнай прапаганды выліваецца вельмі шмат бруду, калі вось такі смеццевы бак ставяць на месцы гібелі Александра, як вы спраўляецеся? Ну, понимаете, я-то знаю правду, да не только я, люди, да, которые солидарны. И это просто очень низко со стороны вот, властей, вот такое поведение. Поэтому я близко к сердцу этого не беру. Як можна, можа, вам дапамагчы, можа, патрэбная дапамога, і ці ўвогуле гэтая дапамога ідзе, ці беларусы надалей салідарныя праз 9 месяцаў, ці усе ўжо проста забыліся і жывуць сваім жыццём? Нет, люди не забыли, и я уверена, что это не забудется. Эти события Сашу будут помнить. И, ну, спасибо всем, кто неравнодушен, солидарен. И да, я до сих пор слышу слова поддержки. Это очень приятно, это помогает жить дальше. Не ўзнікае думкі, што Александр дарэмна выйшаў у той вечар? Я думаю, что все наладится, и мы добьемся справедливости, и мемориал будет жить. Мемарыял і народная памяць. Дзякую вам за гэты каментар. Дзякую. Спадарыня Алена Герман, удава Александра Тарайкоўскага, была з намі на сувязі.
А якой захад бачыць Беларусь і як падыходзіць да Александра Лукашэнкі, а таксама як смакуе пячонка з зубра ў белавежскай пушчы? Адказы на гэтыя розныя пытанні дае былы польскі міністр абароны і міністр замежных справаў, а цяпер еўрадэпутат і кіраўнік камісіі Еўрапарламенту па супрацы еўразвязу з ЗША Радослаў Сікорскі. Ён вучыўся ў Оксфордзе, у часе ваеннага становішча ў Польшчы, атрымаў палітычны прытулак у Вялікай Брытаніі, працаваў рэпарцёрам, быў у Афганістане, вярнуўся ў дэмакратычную Польшчу і польскую палітыку на пачатку 90-х гадоў. Вядомы палітык мае вялікі досвед, а таксама не менш вялікі спіс кантактаў, а ў ім, між іншых, Лукашенка, з якім сустракаўся асабіста. Ці было варта гуляць у дэмакратыю і ці выйграе узурпатар гэтым разам? Мы доўга дамаўляліся на гэтае інтэрв'ю і нарэшце атрымалі згоду і запрашэнне. Мы ў гасцях у вядомага польскага палітыка, былога маршалка польскага сейму, таксама міністра абароны і міністра замежных справаў, а цяпер еўрадэпутата, спадара Радослава Сікорскага. Вітаю, дзень добры. Dzień dobry. Пане міністрze, бываў пан на Беларусі. Спадар міністр, вы бывалі ў Беларусі ў 2008 годзе, у 2010 вы нават сустрэліся з Лукашэнкам. В пана książce Польска можа быць лепшай. У вашай кнізе Польшча можа быць лепшаю, каля 10 сторонак пра Беларусь. Да таго ж, як у вас, гэтак і ў вашай жонкі амерыканкі карані ў Беларусі. Маце корзenie na Białorusi. Żony, rodzina pochodzi z... Сям'я жонкі паходзіць з Кобрына, а моя па маці, імаверна, са Столбцаў, хоць гэта мы яшчэ спраўджваем, бо можа быць легендаю, але гэтую легенду я распавёў Лукашэнку, а той мне адказаў: то ты наш. Аднак я хацеў бы пачаць з таго, што толькі мінула гадавіна Канстытуцыі 3 траўня. Гэта было дасягненне ўсіх народаў даўняй Рэчы Паспалітай, таксама Вялікага княства Літоўскага, што, нягледзячы на назву, мела свае карані ў Беларусі, а беларуская мова была яго дзяржаўнаю моваю. Мне падаецца, што гэта вельмі важны досвед, асабліва цяпер, калі Польшча і Літва сябры Еўразвязу, а Украіна і Беларусь, спадзяюся, калісьці будуць, бо гэта наш досвед федэралізму, а таксама яго выкарыстання, нават у федэрацыі, у якой няма кантрольнага пакету. Але в тым моменце Аднак Александр Лукашенко абірае зусім іншую дарогу. Тое, што Беларусь дыктатура, не выклікае у вас сумневаў? No nie tylko jest to dyktatura, ale mają tam miejsce represje. Ну, гэта не проста дыктатура, але там ёсць рэпрэсіі, якія я б акрэсліў як больш жорсткія, чымся ў нас у часе ваеннага становішча. Што праўда, у часе ваеннага становішча хіба загінула болей асобаў. U was teraz są tysiące więźniów politycznych. У вас былі тысячы зняволеных з палітычных прычынаў, рэпрэсіі, таксама забойствы, гвалт, страшныя рэчы папросту. Тады, калі я ездзіў у Менск, Беларусь падавалася пойдзе ў крыху лепшым кірунку. Лукашенко, аднак, перастаў тады забіваць, пачаў выпускаць палітычных вязняў. І мы дамаўляліся з ім пра тое, каб наступныя выбары былі менш сфальшаваныя, чымся папярэднія. Але праз месяц па тым, як вы выехалі з Менску з нямецкім міністрам Гіда Вестэрвеля, Лукашенко пасадзіў у турму амаль што ўсіх кандыдатаў на прэзідэнцтва. Tak, bo użył oferty, którą miał od nas. Так, бо выкарыстаў тую прапанову, якую атрымаў ад нас з боку Еўразвязу і дапамогу 10 каля 3 мільярдаў еўраў. Выкарыстаў гэта як гандлёвую карту ў сваіх размовах з Уладзімірам Пуцінам і дамовіўся з ім. Я лічу, што наша палітыка была слушная. Гэта было стварэннем для Лукашэнкі поля манеўру. Разам з тым усё ж зразумела, што мэтаю была і ёсць дзяржаўная незалежнасць Беларусі. Але Лукашенка тып постсавецкага дыктатара, і цяпер ён вярнуўся да свайго найгоршага ўвасаблення. Czyli pan nie uważa, że... To bok wy nie liczycie, że wizyt wtedy był politycznym fiasko? Wie pan, wszystkie polskie rządy, wszystkie kolejne komisje europejskie. Ведаеце, усе польскія ўрады, усе еўрапейскія камісіі спрабавалі стварыць нейкую перспектыву для Беларусі. Мы стварылі ўсходняе партнёрства, якое, я лічу, мае свае дасягненні. Толькі што, падаецца, Лукашенко лічыць сябе тыпам палітычнага звера, які не сумяшчальны з еўразвязам. І ўпэўнены, што ўрэшце заўсёды перамагае салідарнасць аўтакратаў. Гэта не азначае, што не варта спрабаваць. Ведаеце, у замежнай палітыцы заўсёды трэба даваць іншаму боку штосьці, што амерыканцы называюць оффроуд, то бок з'езд з шашы і магчымасць лепшага выбору ў будучыні. А dzisiaj pan by też zjechał. А сёння вы б таксама з'ехалі з гэтай шашы і паехалі да Лукашэнкі?
Wielu ludzi, także u nas, nie rozumie, że dyplomacja... Шмат людзей не разумеюць, што дыпламатыя робіцца не толькі з сябрамі. Дыпламатыю ладзіць і з канкурэнтамі, ды нават з ворагамі, нават у часе войнаў з ворагам, з якім ваююць. Таму я персанальна не бачу ў гэтым праблемы, хоць ведаю, што мяне за гэта крытыкавалі. Części społeczeństwa obywatelskiego na Białorusi. Частка грамадзянскай супольнасці ў Беларусі меркавала, што вы паехалі на паклон да дыктатара. Nie sądzę. Pojechaliśmy z Guido Westerwelle. Нязгодны. Мы паехалі з Гіда Вестервеле з блаславлення ўсяго еўразвязу, каб Лукашэнку зрабіць сур'ёзную прапанову. Гэта значыць еўрапейскае падтрыманне для гаспадарчых рэформаў, а наўзамен паляпшэнне, а не пагаршэнне сітуацыі з заховай правоў, сітуацыі з дэмакратыяй. То бок, калі б ён пайшоў у кірунку дэмакратыі, то еўразвяз яго по гэтым падтрымліваў. Ён зрабіў іншы выбар, але гэта не азначае, што мы не павінны былі спрабаваць. Вы пішаце ў сваёй кнізе, што Лукашенка гэта аўтакрат, але не марыянетка Крамля. Сёння вы надалей гэтак лічыце? No, bo wiem, co o nim myślą i mówią Rosjanie. No, bo ведаю, што пра яго думаюць і кажуць расейцы, бо ён умее быць датычна Пуціна вельмі раздражняльным і з дастатковай лёгкасцю гуляе сваю партыю. З маіх звестак вынікала, што ён досыць паспяхова пазбаўляецца ад расійскай агентуры ў службах Беларусі. Бо баіцца. Ведае, што нейкі пераварот супраць яго, нешта такое выканае не еўразвяз. Калі ўжо што, то расейцы. Гэта вельмі складаная гульня. А з іншага боку, навошта Лукашенка Пуціну, асабліва з увагі на тое, што, як вы самі казалі не раз, Лукашенка дорага абыходзіцца Маскве у больш як 100 мільярдаў долараў. Z Sergiejem Ławrowem, gdy rozmawialiśmy o Białorusi, mówię... Мы з Сергеем Лаўровым размаўлялі пра Беларусь. Я кажу, з нашых разлікаў вынікае з коштаў газу, нафты, што падтрыманне Лукашэнкі збольшага, калі палічыць, магло вам каштаваць 100 мільярдаў долараў. А Лаўроў уздыхнуў і сказаў, каб жа толькі столькі. Мне падаецца, што ў гэты момант для Крамля такі аслаблены Лукашенка, які ўдзячны Крамлю за тое, што трымаецца пры ўладзе, а таксама ўдзячны Крамлю за тэхналогіі грамадскіх маніпуляцыяў, тэхналогіі рэпрэсіяў і таму падобнае, ёсць такім Лукашэнкам, які стварае перспектыву таго, кім жадаў бы зрабіцца прэзідэнт Пуцін. Менавіта дзеля таго, каб скарыстацца саюзнай дзяржавай Беларусі і Расіі, бо ўсе ўжо ўсё падпісалі, але не зусім ажыццявілі. Бо Пуцін таксама ў сваёй палітыцы патрабуе міжнародных поспехаў. Няма гаспадарчых дасягненняў, таму спрабуе даць нацыяналістычны адрэналін. Крым, Грузія, Сірыя, ну і цяпер быў бы прыдатным нейкі чарговы поспех. Але Лукашенка хіба теж не... Але хіба Лукашенка такі наіўны ды не разумее, што ідзе ў кірунку Расіі і абсалютнай залежнасці уласнай краіны ад Расіі? No i niestety... На жаль, вядома, як адбывалася русіфікацыя ў Беларусі за гады кіравання Лукашэнкі. Гэта Лукашенка закрываў беларускія школы і розныя установы. Таму так, я лічу, што лукашызм — гэта тое, што аслабляе Беларусь і нават стварае пагрозу для незалежнасці краіны. Але адначасова Лукашенка ўсцяжа даныя сілавыя структуры. Ну і бачым, што гэта, на жаль, мае значэнне. Właśnie o tych strukturach, czy... Уласна, пра гэтыя структуры. Ці лічаць на Захадзе Лукашэнку адказным за забойствы уласных грамадзянаў? Ці пра гэта кажуць на Захадзе? Czy o tym mówi się na Zachodzie? Nie, no, na Zachodzie nikt nie ma najmniejszych wątpliwości, z kim mamy do czynienia. Nie mieliśmy wątpliwości w latach 90. На Захадзе ведаюць, з кім маюць дачыненне. У нас не было сумнева ў 90-е гады, калі ён забіваў бізнэсоўцаў, не было сумнева ў 2010 годзе, калі, як вы кажаце, ўсіх сваіх канкурэнтаў, амаль усіх. Większość swoich rywali w wyborach. Ну, не ўсіх, але бальшыню сваіх канкурэнтаў у прэзідэнцкіх выбарах пазакрываў. І ні ў кого няма сумневаў з этычнага боку, што датычыць прыроды гэтага рэжыму. Пытанне, што з гэтым зрабіць? Ці ёсць нейкая палітыка, якая бы паўплывала на паляпшэнне сітуацыі? Тут палягае праблема, а не ў плоскасці аналізу. Палітыка размоваў без Расіі. Ці гэта магчыма? У леташнім інтэрв'ю пасля выбараў для часопісу «Палітыка» вы кажаце, што Расія тут мусіць абавязкова прысутнічаць. Трэба з Расіяй размаўляць. Захад не можа самастойна развязаць гэтыя праблемы без Масквы? No nie, bo od strony choćby wojskowej. Не, бо, прынамсі, з вайсковага боку Беларусь ужо звязаная з Расіяй. З боку паветранай прасторы таксама. Расія мае глыбейшы ўплыў у Беларусі, чымся Захад, бо прысутная там цягам 300 гадоў. Таксама давайце згадаем, якім чынам Беларусь атрымала незалежнасць. Я, як памятаю, калі ласка, папраўце мяне, але гэта была ініцыятыва беларускай наменклатуры ад страху перад галоснасцю ды перабудоваю і дэмакратызацыяй Расіі. А ці гэта не нейкі дыпламатычны падзел зонаў уплыву Захаду і Расіі? Zachód
My byśmy chcieli mieć... Захад, мы хотели б, каб у нас былі дэмакратычныя, мірныя, багатыя суседзі. Дзеля гэтага мы стварылі ўсходняе партнёрства, якое выдаткоўвае каля 1,5 мільярда еўра штогод на вельмі практычныя рэчы. Лепшыя памежныя пераходы, экалагічныя міждзяржаўныя праграмы, дапамогу установам, напрыклад, пры кантраляванні міграцыі. Лукашенко выкарыстаў гэта, як вядома, для кантролю дэманстрацыяў, але тое не нашая віна, што нехта выкарыстоўвае тое, што зрабілі з добрымі намерамі, не мэтанакіравана. Да таго ж не ведаю, што да Беларусі, але Украіна ўключаная ў праграму «Эразмус». Калі бы Беларусь пажадала, магла бы быць у энергазвязе і кіберзвязе. Напрыклад, мела бы еўрапейскі роумінг. Я асабіста падпісваў дакумент пра малы памежны рух з Беларуссю. Толькі Лукашенко не хацеў яго ратыфікаваць. Таму ў нас няма нейкіх эгоістычных інтарэсаў. Мы проста зычым добра беларускаму народу, але Захаду няма ў бізнесе для змены ўрада ў іншай краіне. В 2008 року Вы распачалі сваю прыгоду ў Беларусі ў 2008 годзе. Чаму вы тады выбралі Віскулі для сустрэчы з тагачасным міністрам Сергеем Мартынавым? Вам падабаюцца сімвалы? Z ciekawości, powiem szczerze, no bo tam rozwiązano Związek Radziecki. Скажу шчыра, з цікаўнасці, бо там падпісалі за распад Савецкага Саюзу. Мне распавядаў, як гэта было спадар Шушкевіч, як яны сядзелі, падпісвалі. І калі ўжо падпісалі распад, то падзялілі ролі, што трэба было паінфармаваць великага брата. Ну і ўжо не памятаю, хто атрымаў заданне паінфармаваць амерыканцаў, брытанцаў і немцаў. Шушкевіч выцягнуў кароткую запалку і мусіў паінфармаваць Гарбачова. Ну і паспрабаваў датэлефанавацца ў Кремль. А хто вы? Час ідзе, яго не хочуць злучаць. Нарэшце злучылі. І тут я толькі паўтараю. Кажа ён Гарбачову: спадару першы сакратар, мы падпісалі распад Савецкага Саюзу. А Гарбачоў на гэта нібы сказаў: вы не можете падпісаць распаду Савецкага Саюзу, бо амерыканцы на гэта ніколі не дадуць згоды. Тады Шушкевіч на гэта. Амерыканцы акурат пагадзіліся. Але теж була коляція вишмініта в Віскулях. Была у Віскулях таксама цудоўная вячэра. Як вам пячонка з зубра на вячэру і беларуская самагонка? Wtedy mi nawet smakowała, ale potem powiedziano mi, że... Тады нават было смачна, але потым мне распавялі, што ў тых зуброў туберкулёз. І той успамін для мяне ўжо стаў менш прыемным. Але вróćmy до głównej wizyty в 10 року. Але ж давайте вернемся да галоўнага візіту. Калі вы паехалі з спачылым ужо міністрам з Нямецчыны Гіда Вестэрвеля і сустрэліся з Лукашэнкам, якім было першае і агульнае ўражанне ад той персоны? No, ja się spotkałem z prezydentem Łukaszenką już wcześniej, bo... Ну, я ўжо сустракаўся з прэзідэнтам Лукашэнкам раней, бо ў нас была сустрэча ў часе інаўгурацыі прэзідэнта Януковіча. Нагадваю, яго тады абралі дэмакратычна, і ўся дэмакратычная Еўропа завітала ў Кіеў з высокай прадстаўніцай замежных справаў Еўразвязу на чале з спадарынёю Эштан і з польскім прэзідэнтам Качынскім. У мне была сустрэча з Лукашэнкам потым, гэта было пазней у Менску. Ведаеце, гэта былі цяжкія размовы, бо ён такая дамінацыйная асоба, ён грыміць, схільны да двудушнасці. Маніпулятар? No, oczywiście, ale to nie on jeden jako polityk. Відавочна, але ён не адзіны як палітык. Ну і мы з Гіда Вестэрвеля дамовіліся, што ён закране пытанне нацыянальных меншасцяў. Ну і закрануў. Лукашенко глядзіць на мяне і кажа: вы маеце на ўвазе палякаў, але я люблю маіх палякаў і лічу, што палякі павінны мець такія самыя правы, як усе астатнія грамадзяне Беларусі. І калі ты такое чуеш, то не ведаеш, ці гэта абяцанне, ці гэта пагроза. Тады Лукашенко гаварыў пра любоў да палякаў. Сёння некалькі этнічных палякаў сядзяць у турме ў Беларусі. Анджей Падшобут і Анжеліка Борыс. Разам з іншымі. Тады ці гэта тая асоба, з якой наогул можна дамаўляцца? Moim zdaniem to aresztowanie Polaków to jest ewidentna prowokacja. Я лічу, што гэта арышт палякаў відавочная падстава для таго, каб справакаваць Польшчу на нейкія рэзкія рухі, дзеля таго, каб у адказ давесці свой пасыл, што ўсе гэтыя пратэсты апазіцыі гэта вонкавая польская амерыканская змова. Вядома, што я няпраўда. У рэчаіснасці гэта здзекі з ні з чым невінаватых людзей. А з другой стороны, jeśli to wszystko obserwujemy, w tym momencie blisko 400... А з іншага боку, цяпер блізу 400 асобаў вызналі палітычнымі вязнямі. І гэта толькі праваабарончыя арганізацыі. Вядома, насамрэч іх значна больш. Ці еўразвяз у гэткай сітуацыі не нагадвае чалавека, прабачце, які робіць выгляд, што спіць. З выразам твару: не чапайце мяне, робіць выгляд, што нічога не адбываецца.
Но не робіць выгляду, што нічога не адбываецца, бо мы наклалі найбольш жорсткія санкцыі на Беларусь, якія на гэтую краіну калі-кольвішы былі ўведзеныя, у тым ліку на самога Лукашэнку. Ведаеце, я разумею, што вы кажаце, бо у нас былі дакладна такія ж самыя прэтэнзіі да Захаду. Калі мы змагаліся за свабоду, калі ў Польшчы было ваеннае становішча, калі былі танкі на вуліцах, калі страчвалася ўсякая надзея. Я кажу пра 80-е гады. Ну а Захад нам высылаў дарункі, ладзіў трансляцыі радыё «Вольная Еўропа». Быў занепакоены. Bardzo zaniepokojony. Вельмі занепакоены. Рэйган выставіў свечку на вакне, толькі гэта не змяняла рэжыму ў Польшчы, але яно, на жаль, так выглядае. То бок рэжым у Польшчы змяніўся толькі тады, калі камуністы страцілі веру ў камунізм. А ў Савецкім Саюзе прыйшоў да ўлады Гарбачоў, які палічыў, што вонкавая імперыя для Савецкага Саюзу большы цяжар, чымся плюс. І з дактрыны Брэжнева перайшоў да дактрыны Фрэнка Сінатры. Do it your way. І толькі тады польскія камуністы досыць спрытна, прагназуючы падзенне камунізму, пачалі рэальныя перамовы з апазіцыяй. Памятайце круглы стол. Першыя часткова дэмакратычныя выбары 4 чэрвеня 1989 года. Тады, калі яшчэ стаяў Берлінскі мур, а Савецкі Саюз падаваўся непарушным. Дынаміка ўнутры рэжыму і дынаміка дачыненняў паміж рэжымам і яго галоўным замежным спонсарам, баюся, больш важная за тое, што зробіць Захад. Бо Захад не можа прынесці вам свабоды. То бок Захад слабы перад Лукашэнкам. Zachód jest, mamy system państw. Świat jest podzielony na około 200 państw. Мы маем сістэму дзяржаваў. Свет падзелены на блізка 200 дзяржаваў. І каб змяніць у нейкай дзяржаве кіраўніцтва, трэба зрабіць тое, што зрабілі амерыканцы ў Іраку. Але гэтага рабіць жадання няма. Але ўласна афіцыйная прапаганда Беларусі застрашвае грамадзянаў, што Амерыка хоча зрабіць у нас другі Ірак. Kompletno to, ale pan się musi zdecydować. Вы тут павінны акрэсліцца, ці вы вінаваціце нас у тым, што мы хочам змяніць уладу, ці ў тым, што мы не хочам змяніць улады. А я паўтараю, Захад сімпатызуе каштоўнасцям, грамадству, можа заахвочваць. Вы можете назваць гэта аддаваннем пашаны, але не ў стане змяніць улады ў якой-кольвек іншай краіне, бо гэта проста не тая справа, якую мы робім. То бок тое, што Александр Лукашенко пужае сіламі НАТО, To są wszystko bzdury. Гэта ўсё безглуздзіца. Хіба вы не чулі пра нейкую канцэнтрацыю войскаў вакол Беларусі? Гэта мы больш баімся расійскай інвазіі ў Сувальскі калідор. To my się bardziej boimy rosyjskiej inwazji na przesmyk suwalski. Але ж з іншага боку, нейкія самалёты выведкі лятаюць уздоўж межаў. Пры гэта вядома, польскі верталёт парушыў мяжу. Дапусціў памылку. Tak. Ale беларускія памежнікі гераічна збівалі нейкія балонікі паветраныя ў свой час, а аднойчы нейкія шары з амерыканцамі, другі раз нейкія шары з нейкімі кніжкамі, ці з чым гэта было? Czy z czym to było? Z miedziekami. Z misiami, o. No przecież to wszystko niepoważne. Znaczy niepoważne jest wysyłanie misi. З мядзведзікамі, о. Гэта ж усё несур'ёзна. Несур'ёзна скідваць мядзведзікаў, але таксама несур'ёзна казаць, што ёсць нейкая вайсковая пагроза з боку Захаду. Захад, як такая дойная карова, хоча, каб яе пакінулі ў спакоі, але не мае ніякіх планаў дачынення каго-кольвічы. Дакладна не Еўропа. Panie ministrze, pełni pan również Спадар міністр, вы таксама займаеце ў Еўрапарламенце пасаду старшыні дэлегацыі ў пытанні супрацы са Злучанымі Штатамі. ЗША наклалі, а дакладней адмарозілі санкцыі ў дачыненні рэжыму. Ці адным голасам тут кажуць Вашынгтон і Брусэль? Praktycznie, tak. No są i europejskie, i amerykańskie sankcje. Wie pan, Фактычна так, ёсць і еўрапейскія і амерыканскія санкцыі. Ведаеце, санкцыі персанальныя паводле прынцыпу Магніцкага лічу вельмі добрыя, бо мы іх накладваем на асобаў, адказных за рэпрэсіі, а не на ўсю краіну. Але з іншага боку, чацвёрты пакет санкцыяў, лёс таго пакету няясны. Мелі быць у сакавіку, ужо травень, няма, адклалі на чэрвень, але ж невядома, ці будзе. Może się toczą jakieś rozmowy, o których nie wiemy. Можа, ідуць перамовы, пра якія мы не ведаем. Памятайце таксама, калі ласка, што санкцыйныя пастановы патрабуюць еднасці ва ўсім еўразвязе. А ў еўразвязе ёсць краіны з нацыяналістычнымі ўрадамі, якія размаўляюць з Масквой. Віктор Орбан не хавае сваіх сімпатыяў да Владзіміра Пуціна. Ёсць таксама і іншыя. Але гэта не такая лёгкая справа з нашага боку. У той жа час памятайце, калі ласка, што санкцыі найлепш працуюць у дачыненні краінаў, якія хочуць быць з намі. То бок, калі Беларусь дэкларавала і сапраўды рэалізоўвала некаторыя элементы для
збліжэння з еўразвязам у галіне гаспадаркі, у галіне візавых спрашчэнняў ды падобныя рэчы, тады можна было ставіць пэўныя умовы. А як назіраем поўнае разрыванне кантактаў, то такога тыпу рэжыму стане досыць паспяхова аб'ядноўваць дзяржаўны апарат супраць замежнікаў, нават ва ўмовах абсалютнага гаспадарчага абвалу. Калі ласка, паглядзіце на КНДР, Кубу, Венесуэлу, Іран. Гэта краіны, якія зазналі поўную паразу, але нягледзячы на тое, іх рэжымы ў бяспецы. Ці будзе ў Беларусі гэтаксама? Tego się obawiam, że Я гэтага баюся, што можна кіраваць паспяхова праз паглыбленне галешы, да прыкладу. Ведаеце, некалі Венесуэла была адной з найбагацейшых краінаў свету, а сёння рэжым трымаецца праз лаяльнасць людзей, бо калі вы не за рэжым, не атрымаеце прадуктаў. Ludzi, bo jak nie jest pan za reżimem, to nie dostaje pan paczek żywnościowych. Ale z drugiej strony jeszcze wybory 2010 А з іншага боку, яшчэ выбары 2010 года, тады вы казалі, што Расія была гатовая да іншага прэзідэнта, лаяльнага. Mówiła, że jest gotowa, a na Казала, што гатовая, а ўрэшце Пуцін пастанавіў дамовіцца з Лукашэнкам. Czy nie poczuł się pan Ці вы не пачуліся тады ашуканымі праз міністра Лаўрова? Ja myślę, że wtedy, gdy Ławrow ze mną rozmawiał... Я лічу, што тады, калі Лаўроў са мной размаўляў, яны пра гэта яшчэ думалі, але калі Лукашенко прыехаў у Маскву, то дамовіліся канчаткова. Czemu w tym momencie Rosja nie zgodzi się na innego... Чаму цяпер Расія не пагодзіцца на іншага бяспечнага прэзідэнта? To był ten projekt, prawda, żeby... Быў план, паводле якога Расія магла б згадзіцца на некага, хто падтрымае пэўныя расійскія інтарэсы, але дасць Беларусі большую еўрапейскасць, большую ўнутраную аўтаномію, свабоду ў кірунку дэмакратыі. Але цяпер Лукашенко яшчэ больш выключаны са сваёй грамадскасці. Для Расіі ён карыснейшы, бо больш паслухмяны. Як вы бачыце далейшы лёс Александра Лукашэнкі ў гісторыі? Ці ён прайграў? Wie pan, jak się już zaczęło mordować i kraść, to... Ведаеце, калі ўжо пачынаеш забіваць і красці, то тады цяжка аддаць уладу, бо за гэта можна адказаць. І гэта тое, над чым не задумваюцца такія дыктатары на пачатку сваёй дарогі. А потым змушаныя здзяйсняць чарговае злачынства, каб не адказваць за папярэднія. І таму гэта так цяжка. Ведаеце, некалі сістэма была такой, што гэткім людзям давалі палацык недзе на поўдні Францыі і дажывай да канца сваіх дзён у раскошы. А сёння ў нас міжнародны трыбунал пакарання. І перспектыва скончыць як Мілошевіч ці Караджыч. Але у Януковіча атрымалася. Proszę? У Януковіча атрымалася. No bo zwiał do Rosji, prawda? Бо збег у Расію, праўда, гэта быў бы не найгоршы сцэнар. Віла, мяжа ў мяжу з Януковічам. Miedza w miedzę z Janukowyczem. Пасля тых забойстваў таксама? To oczywiście wasza białoruska sprawa. Не, гэта, вядома, ваша беларуская справа. На падставе права. Некалі ў дэмакратычнай Беларусі гэтыя выпадкі разгледзець суд. Але трэба давесці да таго, каб тое на агул сталася магчымым. Doprowadzić do tego, żeby to było w ogóle wyobrażalne. Дзякую, спадар міністр, за гэтую размову. Wiadomy polski polityk Radosław Sikorski. Dziękuję. Гэтакім быў адыходзячы тыдзень, а на наступны нясе нам, прынамсі, адну добрую навіну. Журналістка парталу «Тутбай» Кацярына Барысевіч мае выйсці на волю. Паўгода за кратамі скончацца 19 траўня. Нашу калегу кінулі ў няволю летась 19 лістапада ў звязку з крымінальнай справай аб нібыта раскрыцці медычнай таямніцы пра збітага да смерці Рамана Бандарэнку. Дзяржаўная прапаганда самім Лукашэнкам на чале даводзіла, што мужчына быў п'яны. Але Кацярына Барысевіч у сваім артыкуле правяла словы лекара аб адсутнасці алкаголю ў крыві Рамана Бандарэнкі. Гэтага не даравалі і распачалася вядомая справа 0 праміля. Лекара Арцёма Сарокіна таксама асудзілі на 2 гады пазбаўлення волі з адтэрмінаваннем на год і 1500 рублёў штрафу. Кацярына Барысевіч, апроч 6 месяцаў зняволення, была штрафаваная на 2900 рублёў. Генпракуратура прагнула крыві, палічыла вырак мяккім і падавала апеляцыю. Пакінулі без зменаў. Кацярыну за кратамі паставілі на прафілактычны ўлік, а на волі уганаравалі шматлікімі ўзнагародамі, у тым журналістка году ад беларускіх праваабаронцаў. Сёння за кратамі застаюцца 16 беларускіх журналістаў. Сярод іх і нашыя каляжанкі Каця Андрэева і Даша Чульцова, якія ўжо 182 дні ў няволі.
Кацярына хутка будзе на волі. Але Беларусь застаецца самай небяспечнай краінай для журналістаў у Еўропе. І ніхто з нашых калегаў не ведае, ці вернецца дамоў з рэдакцыйнага задання. Памятайце пра тых, хто працуе, каб вы маглі ведаць праўду. Сергей Падсасонны. Да сустрэчы на Белсаце.